Усіх вітаю! З вами Михайло Дуброўка. Сёння у нас 16 лістапада і мы пераязджаем з мястэчку Альпштадт у Блауштейн. І як вы мяне прасілі, сёння я вам пакажу наш хостел. Мы самі не ведаем нічога пра тое месца, у якое едзем. Ну і я разам з вами гэта ўсё ўбачу ўпершыню, і там мы будзем жыць наступны тыдзень. Салют! А я быў там, на той скале. Паш у нас сапраўдны вандроўнік, узяў высоту. Сябры, заехалі мы ў месца, якое называецца Мядзвеж'я пячора. Паглядзім, можа у пячоры пранікнем. Як бачыце, у нас ужо восень, лісты з дрэваў паападалі ўсе. Даволі такі змрочаны выгляд. Але мы не адчайваемся, таму што мы адкуль? Мы з Беларусі. Паша прачытаў гістарычную звестку пра гэтую мясціну і зараз вам раскажа, што гэта за Мядзвеж'я пячора ўвогуле. Итак, у 1834 годзе гэту пячэру знайшоў школьны настаўнік. На гэтай гары ён збіраў всякія зёлкі, і яго табакерка упала ў нейкую шчыліну. Ён палез за табакеркай, усё глыбей ды глыбей, убачыў нейкі там правал, і пачалася гісторыя гэтай пячоры. Канешне, не ўсе былі такія адукаваныя, акуратныя. Як там знайшлі гэтыя парэшткі, шкілеты пячорнага мядзведзя, то ўсё гэта сталі ламаць, разбіраць, просто так вот сплюндравалі. І калі ўжо прыйшлі вучоныя, было трошку позна, ну ім удалося штосьці яшчэ добра захаваным відзе ўзяць, і гэтыя парэшткі ўжо развезлі па музеям там Штутгарта, Ройтлінгена, ну, гарадоў, якія знаходзяцца непадалёку. Ага. Ну і ўжо пазней гэта пячора была адкрыта для наведвальнікаў, каб паглядзець, палюбавацца. Вось такая кароткая гісторыя. Дзякуй. Такой пячоры. А вось і першы след. Медведь там! О! О! Вось я цябе і знайшоў. Колькі я за табой хадзіў, колькі я цябе шукаў. А ты тут стаіш. Ну, здароў, медведь. Сябры, каштуе наведаць гэтую пячору 6 еўра. Яшчэ медведь, ты паглядзі. О, якога галаву бачыш? Голова, ты што? Да. Аво. Няма. А гэта зубы нейкія? Адурэць. Але у цемры нічога не бачна, напэўна. Да, не. А тут подсветка ёсць. Пячора. Бачыце тут? А вось, глядзі. Нейкая лапа ці што гэта? Це випадково, певно. Гэта як медведь так ногою так у сцену? Ого. Як це? Сталагміти? Сталактит зверху, сталагмит знизу. А калі яны злучаюцца, то яшчэ нейкая там назва у іх ёсць. Не памятаю. Не сказаць, што тут холодна, так? Вільгатна. О! Паша, глядзі, што я знайшоў. Васмахен. Дифёзы. Што робяць бочкі ў пячоры? Так, пытанне. Тут выспявае мясцовае віно ў ідэальных кліматычных умовах. О! Давай, пакуль ніхто не бачыць, дзюрку зробім, пап'еш і набярэм В бутэлечку. наступным годзе яно будзе разліта па бутылках, так што вы зможаце пакаштаваць гэта мядзвеж'е смачнае віно. Мядзвеж'е пойло. Будзе каштаваць $20 за бутэльку 0,7, да? 20 евро, а то і болей. Ну. О! Сталактит і сталагміт. Салёнае? Ці можна лізнуць? Не, я не буду. Прабач, але не. Капае, бачыш. Ну тут я лізну, ребята. Давай, на камеру. Солодкая? Солодкая? Вода як вода. Одуреть. Ну ты, Паша, конечно, молодчина. Ну что, уже пожил 52 года. Можно и скалы лизать. Вы не боитесь?
мох. А ён расце толькі там, дзе гэта лямпа, я так разумею. Як свет патрапляе, то і мох расце. Може бути таке. Може йому подобається світло. Ну да, де лямп, там і мох. А так йому світла не хапає. О, тут поглядіть ціла яка. Пляцовка. А от там шкелет некий. О, динозавр! Ці хто гэта? Гау-гау-гау, гау-гау-гау. Гэта лае динозавр. Гэта медведь? А, гэта медведь, дык вось ты які. Ты свое отжил, медведь. Тому мы тебе не боимся. Ausgang. Выход. А мы бы не здогадались. Блукали б тут день другий. Як быццам голова чорта нейкага, бачиш? Повернутая спиною. Вон два роги і туди нос з боком. Да. А ось сталактиты і сталагміти. Ну что, пройшли мы з вами пячору медведя. Спадзяюся, было цікаво. Незвичайно. Такий виход, як з бункера, з якого воєнного. Непривабний. О! Ось воно, повітря. Сябри, тут у крамі можна вибрати собі камінчик. Ось їх назви. Амаль 2 євро. Нас чакае што? Нас чакае хостел. Вы гэты хостел не бачылі. Мы гэты хостел не бачылі. І, напэўна, трэба расказаць крышачку увогуле пра саму сістэму з гэтымі хостеламі. За гэтыя хостелы мы плацім самі. Больш-менш яно каштуе прыкладна 20 евро. Можа там крышку даражэй, крышку менш. Ну, ніжэй 17 я не памятаю. І даражэй 25 таксама не памятаю. Гэтыя грошы у нас заробку забірае наш працадаўца. Ён нам і знаходзіць гэтыя хостелы, у якіх мы жывем падчас працы. Ну, розныя бываюць мясціны, бываюць больш-менш нармальныя, бываюць такія сабе. Прыехалі мы ў Блауенштайн, знайшлі паркоўку бясплатную. Тут побач ёсць, бачыце, але яна бясплатная толькі з 18 гадзін до 8 гадзін раніцы. Вон, где мы будем працаваць 8 километров отсюль. Сегодня даволі мокро, падае дождь у Блауенштайне. Але і мы не з цукру. Ось такі будынак. Ну і пачынаецца самае цікавае. Адчыніце свае дзверы, дыхайце свабодна. Ну, пакуль выглядае больш-менш. Чисто. Ой, лохматый. Ну, какой два и не видать. Человек есть. Bathroom. Bathroom. И у нас... О, душ. Ванная, пральная машина. Что радуется? Короче, знайшли мы наш другой покойчик. И он праз кухню. Вот такая кухня тут. У хостелю в этом. И вот такой покой наш, в який мы будем жить. О. Покой на 3 человеки. Где тут что включается? Да. Что я тут буду? И тут я буду спать. Ночлежка. Не ведаю, ці каштуе гэтыя апартаменты 20 евро у сутки. Это 6, я думаю, вся весь покой коштует. Нас, может, еще будут брать за 3-ю койку. Это Да нет, ты что, никто не будет так. Да, альбо подсеяно. Як вы лічыце, ці каштуе 20 евро вось гэткае жытло у сутки? Ну что, сябры, агляд кухні. Один з галоўных мінусаў, тут у нас на паверсе 3 комнаты.
И на все 3 комнаты один холодос. Он просто забитый. Тут свою ежу покласти, ну, просто немагчыма. Няма месца. Ну, микрохвалёвка стоит, посудомоечная, это все добро. Есть некий посуд, что так само нормально. Да, с холодосом, конечно, проблема. Ну, як есть. Ну, першае ўражанне на троечку по 5-бальнай на самой справе. Але, як паказвае практыка, праз паўгадзіны ўжо зменіцца адносіны да гэтага памяшкання і можа ўжо больш-менш норм будзе. Але ж мы тут толькі прыходзім, паспім ноччу і раніцой ізноў на працу. Таму жыць нам тут не прыйдзецца. І мы тут на тыдзень. Жывем мы тут тыдзень, і яшчэ на 1 тыдзень нам прадлілі камандзіроўку наш працадаўца. І даведаліся мы, што гэты хостел каштуе не 20 еўра, а 23 еўра за суткі. Ну што, сябры, як і я абяцаў, я вам паказаў хостел свой. Вы самі рабіце высновы, ці добра, ці не добра, ці каштуе гэтыя апартаменты 20 еўра ў суткі, ці гэта вялікая цана за гэткае жытло. Але мне здаецца, у Германіі таннейшага жытла ты просто не знойдзеш. Нам да працы ехаць 10-15 хвілін, будзем катацца сюды тыдзень, а там у іншае месца паедзем. Вось так і жывем. Усім да сустрэчы, з вами быў Міхась Дуброўка.